беларускі строй на адзенне. І трэба сказаць, што адзенне гэта з аднаго боку і тэхнікі, і тэхналогіі, якімі валодалі нашыя продкі, а з другога боку гэта яшчэ і пэўная філасофія, светагляд і эстэтыка. І хацелася бы адразу яшчэ распавесці, што нашы дэфіле будзе складацца з двух частак. Першая частка гэта будуць аўтэнтычныя рэчы з прыватных калекцый. І гэта вельмі важна мець магчымасць паглядзець на аўтэнтычныя рэчы менавіта на жывых людзях, паглядзець на іх пластыку, на фактуры, на матэрыялы, на сапраўдны каларыт традыцыйнага адзення. А другая частка дэфіле будзе складацца з сучасных копій рэканструкцый, якія вырабленыя сучаснымі майстрыхамі, якія імкнуцца рэставаць сваіх слаўных продкаў і рабіць такія ж самыя цудоўныя і неверагодныя рэчы і засвойваць все гэтыя старынныя тэхналогіі, насіць гэта на святы і ў штодзённым жыцці. І запрашаем, напэўна, ўжо да прагляду немцы аўтэнтычных строяў. Іх у нас будзе каля 14. І самы першы строй запрашаем гэта ходзінскі строй Магілёўшчыны. Строй вельмі адметны, гэта рэчы ад аднаго чалавека аўтэнтычныя. І тут вы можете паглядзець унікальнае такое вельмі цікавае плечавое адзенне, гэта саян называецца, калі ліф прышыты да андарака і утварае такі сарафанчык. Ну і вельмі тыповы для Магілёўшчыны такія фальтонкі на фартуху і на рукавах, якія ўтвараюць вельмі такі сімпатычны сілуэт, тоненькая абшывачка на горле, фрагменты куплёнага кумача з малюначкам на рукавах і каруначкі на спадніцы на ніжняй частцы саяна. Без драйва. Вибачте, будь ласка, мені треба його сюди посадити, він тут сидів до этого. Хусточка Миразовская сучасная ўжо, але такіх вельмі шмат насілі. Сёння Магілёўшчын. Наступныя строі, які мы запрашаем мадэль, гэта каліноўка-лінскі строй, усходняя Полесье. Звычайна каліноўка-лінскія строі уяўляюцца беснагруднікамі, але нанасіліся і без іх, канешне ж. Тут вельмі цікавая хустачка самаробная, тыповая кашуля з адканымі плечамі і з брыжамі такімі адмысловымі, каўнером адмысловым. І цудоўны андарак, такі больш позні фартушок каляровы паліхромы. Наступны строй зноў-такі будзе ўсходняя Полесье, але зусім іншае, гэта негрыбскі строй, гэта ўжо самае памежжа з Расіяй і з Украінай блізенька ўсё. Больш позні было класічныя строі, звычайна з панёвай, а тут уже са спаднічкай, але зноў-такі вельмі пазнавальныя, па-першае, і сам карсет, такі нагруднік, з трохкаляровымі трохкутнічкамі, адстрочкамі на таліі. І хустка адмысловая, так вельмі тыповая, характэрная, тканая, самаробная. Аўтэнтычная гарлячка на шыі і ўпрыгожванне шыйнае. Як вы бачыце, яшчэ стужка адмысловым чынам гафрыдаваная для прыгажосці і спераду такая каляровая кістачка. Цяпер пераходзім у іншы геаграфічны рэгіён, гэта цэнтральны Беларусь, і запрашаем, гэта будзе ўжо капыцка-клеткі строю, трошку бліжэй уже фармальна некаторыя рэчы з Ганцевінскага раёна. Тут можна пабачыць, па-першае, вельмі ювелірную прыгожую вышыўку на кашулі, вельмі цікавы гарсет, які пашыты, па-першае, з такой тоненькай шаліновкі, як тканіна, як на хрустку, тонкая воўна. І пры гэтым яшчэ галеровыя ўставачкі зробленыя на спілцы, адрезная такая басачка, і больш позні ўжо спадніцы, больш позні фартушок. Тут мы яшчэ падвесілі ключик ад скрыні, бо ў гэтым рэгіёне маладзіца часам насіла ключик ад скрыні на поясе. Наступны слой, які мы запрашаем, гэта ўжо Трэцкае Полесье, гэта будуць пружаны. О, прабачце, яшчэ у нас ёсць яшчэ Ганцевічы з Брестскага Полесья, архаічны строй. Тут адразу самае такое каларытнае, напэўна, што кідаецца ў вочы, гэта па-першае намітка.
А по-другое, торбочка. І менавіта у Ганцевичах такія торбы былі вельмі распаўсюджаныя, затканыя з узорамі на прывязаным паясочку. І весь строй сам па сабе архаічны, паласатыя андара, бело-чырвоныя кашуля, фартух і намітка. Все вельмі такое старажытнае, амаль без якіх-небудзь больш позніх уплываў. Запрашаем Брэсцкага Палесся пружаны. Пружаны вельмі прикольныя і незвычайныя. З аднаго боку строй такія вельмі стрыманы, графічны, лаканічны і кантрасны. З другого боку, ён, як мы бачым па кароткай спадніцы, то ён не віднатна позні. Быў досыць доўгі час яшчэ пры такіх караткаватых спадніцах насіўся стары варыянт строю з кашуляй затканай з фартухом. Вельмі прыгожы, такі лаканічны, элегантны заходнепалескі строй. Теперь запрашаем бярозаўскі строй. Заходнее Полесье. Заходнее Полесье в целом вельмі архаічныя па сваім адзенні. Там не шмат ёсць у адзенні нейкага моднага, і в асноўным палеская частка захавалася ў архаіку. Тут мы бачым і фартух, вельмі цікава, што спереду на жываце ёсць затканая палосачка, і на грудзях спереду на кашулі затканыя палосы. Але што цікава, што тут разам з гэтым стоўны ярка-салатавы андарачок з кізовымі столікамі моднымі. І на мадэлі вы можете пабачыць яшчэ рачныя пярловыя пацеркі аўтэнтычныя, гэта сапраўдныя пярліначкі рачныя. Яшчэ адзін бярозаўскі строй. Это больш архаічны варыянт з даўгім андараком, класічным чырвоным паласам і з наміткай. Акрамя таго, тут у нас ёсць яшчэ аўтэнтычны старынны дукач, абразок на служцы. Усё вельмі лаканічнае, вельмі кантрастнае, такое класічнае чырвона-белае. Унізе толькі крыху жоўценькага падшытае, жоўценькім чырвоночным андара і палосачкі кантрастныя, жоўценькім з беленькім з чорным. Теперь запрашаем строй, которые по часе позднейшие, это столинские строи, але не менш колоритные и цікавые. Один столинский строй у нас с таким вельмі цікавым способом ношения хусты, и назывался калач. Коли робили с одной хусты таки валичик, и наверх уже пронали другую хусту с такими кольоровыми, например, пушистыми такими хвостиками. Вельмі цікавы прыгожы аксамітны гарсет, больш позні шаўковенькі фартушок і прыгожы гарсет. І другі яшчэ варыянт студэнцкага строя з наміткай. І вельмі цікава яшчэ, што на самой кашулі ёсць нават словы. Можаце пабачыць. Такія спадніцы і кавады насіліся ўжо ў 20 стагоддзі, але разам з гэтым яны захавалі ў строі старыя кашулі, якія бачныя з спадніц, і бачна ўнізе яшчэ вельмі прыгожыя цікавыя брошкі і аздобленыя краі. Цяпер паглядзім на вельмі цікавы строй. Гэта Ромачова-Жабінка Брэст, сабраны з розных раёнаў. Тут, па-перше, унікальная сама кашуля, таму што і месцы звычайныя такі больш для арнамента, і сама графіка арнамента вельмі выкшталцоная, ювелірная, цікавы вельмі фартух прыгожы аўтэнтычны. І яшчэ на заходняй манер модненько шторки, потому что Брэстчына і Гадзельшчына часто сустракаюцца модныя такія еўрапейскія каптуры. Здесь запрашаем кобринские строи. У нас есть мужчинский кобринский строй. Конечно, плотнее.
Новая кашуля с вышитой манишкой, лотом и поездки, такие заходные поездки, полосатые поясы. Саме Флешинський, завершим нашу артистичну частку. Такі класичні в кубрицького строю, які слідуються ще з альбомом «Офіцер Маніка», «Знам'ятки». Це комплект так само від одної жінки, який заховувався під час війни у чугуні підземелля, потім його виконали. І ось ми навіть всі речі з одного чоловіка. При этом вельми цікаві автора, які ми призвичаїлися, що в кубрицькому строю червона полоса автораки, але тут якби не менш цікаві, колоритні, але зовсім інші. І герой достроил уже реконструкции до разных кабинок речом. И коли аутентичный строй, на жаль, не має аутентичных регионов Беларуси, то сучасные майстри... Тут есть Наста. Нет, здесь есть Ирина. Аутентичных артефактов всех регионов. Тому в этом блоку будуть і Городенщина, і Різівщина. Ось і ми почнемо з подзвіння. Перший строй Полоцький. Тут можна побачити аутентичні старинні бурштинові патерки, характерне одіння, характерна кашуля. На Вітівщині часто не було манжету, мог бути прямий рукав. Також зустрічалося, звісно, і на інших сходніх територіях, але ось для Вітівського довільно характерно. Просто фартук, без коробки, без нічого, більше поїчне. І вільні такі стіпли, але стримані і прихожі варіанти, комплект, які зроблені вже сучасними майстрихами, поводлі копій, поводлі речі аутентичних з музейних різних колекцій. Насти нема. Насти нема. Строї составні лепі. Вольно? Можно? Такі кашулі рукописні. Горсеток і речок вже зроблені з суміжних різних районів, які поруч з лепілем. І, до речі, модель і є автор строю. Вона сама все робила своїми руками. Ще блоку у нас буде один мужчинський строй, аршанський. Завершаємо. Кашуля багато оздоблена такая, спереду на грудях, и на манжетиках, и на горле, и плетеный пояс. Такие поясы были распространены на Витебщине, на Могилевщине. Аутентичные ноговицы. Вельми пригожі, знову такі стіпли стримані, але при цьому виглядає розкошно. Перебираемся в Приднепровье. У нас тут будут Мстиславские строи, а потом Мстиславские, а вот трошку розные будут. Мстиславский перший, рабочий строй. З косичкою, зі стужечкою. Знову ми бачимо стояк характерний для Могилівщини, для Вітівщини. Багата вишивка, поясочок типовий. Вельми багатий дівочий строй, багатий на аксесуари. Спереду ще є фрагменти барановських сітців, як оздоба населення. Картушок з фольгона, як любить на Могилівщині. І другий мстиславський строй, знову стоянчика, уже жіночий. Бачите, вельми добре бачите, коли строй з одного регіону, але забране і закомплектоване по-розному, бачите, що їх є огульного, бачите, що є одрозного. Тому що традиційне одіння в Кракові не була уніформа, хотя робили женщины по себе, и каждый красовался, любил, хотел и мог.
троечка. Не парочка, а троечка. Семейная пара – это смутские строи, а для учителя будет стилус. У меня сейчас медилёвщина кашулька. Заночие стройки повод півельні кабат, который такие однословые горсет. Вышивка вельми характерная, цікавая. Головний убор пов'язаний однословним чином. І ви бачите ще аутентичні коралі от вашей роги. Одни со сребными элементами, другие просто такие нарезанные галиночки. И мужчинские строи вышиты классично, с камизечкой, с поясом тканым на нету. И малышка, если звичайно носили маленькие были кашульки, подрастали носили спаднички, и потом уже чем больше старейшие становились, и тем больше их элементов появлялось. Є ще один слуцький строй. Знову бачимо кабат, такий характерний, головний убор характерний. Тут уже просто біла кашулька на такий манер мещанський, шляхетський, білий фартушок. Коли в минулому строї були набивані тут беленькі, спадниця у клеточку, все вельми характерне, вельми пригоже згармонізували. Такі беленькі комплекти. І у нас є ще буде один Слуцьк. Знову таки бачимо і познавальне, і отродне. Тут уже горсет сам кабат з барановського сітцю, шмат вишивки протягом. І модель, до речі, сама робила весь строй і ткала нам этот гараж. Тільки закончила, прямо перед планом, вишивати. І він бардушочок. Є ще вельми пригожий медальйон аутентичний, старинний образочок на стужці. І заушниця аутентична. І працюємо глядіться ще Центральну Білорусь. Зараз будуть старі дороги. Цікавий хаїчний комплект, но знам'янкою. Модель і є сама майстриха, яка вже виконувала своїми руками. Стародорожські строї, вони такі мають однословий свій познавальний стиль, ні з чим не паралельно. Вельми прикольний комплект. Пояс на дощечках, тут пояс на дощечках зустрічалися. Пригожа графіка. Теперь перебираемся у клет копыли Ганцевича, такое что-то типа ниш на мяжи, бо шмат акрильных рисов. Модель и есть майстриха, яка сушила. Ушили больше коричневого варианта, а спадничка горсет и фартушок больше. Тут мы бачим уже такие модный темный фартук с колеровой вышивкой и крыжиком, с фальбоночкой, такие тут носились. И, конечно, еще пригожие шкляные буклебатер. Бо у меня уже нога сейчас отвалится. И зараз я ще запрошаю меня свежский строй. Так нам Не совсем запрошаю, это не свежский, а ганцевицкий строй. Копийный, характерный вельми вышивка крыжиком, ружи, такий больше поздний узор и вельми характерный полосатый пояс, такие для полеси вельми типовый, широкий, мужчинский. Звичайно, женщины носили тоненькие, а мужчины как раз шевелиши. Поехали вот эти кошели. Мужчинская и типовая. И теперечка кто у нас? Покажите себе ваши ряды. О, теперь у нас не свиш. Если что, вы не мешаете. Якби самого не Не свиш, мешаю. Хорошо, я але буду кашуля з Несвіжського музею, а все остальне було вже зроблено самою моделлю. Вона ж і майстринка була зроблена по мотивах речу з ближайших територій закомпонована, такі вже більш заходні горсети з такими вот пелесточками разными по талии. Аутентичные пательки темненькие от бабули. И колеровые такие клетчастый фартук, больше властивый для заходней территории, особливо для городища. И теперь перебираемся снова уже на заход. Велика, молодечна.
всі, напевно, познають вельми характерний пригожий корсет і каптур заходній, такий на заходній моду, з вушками, со стушками, з золотим галуном по вушках и такой тоненькой сборочкой элегантской из европейских шляхетских костюмов 17, 18, 19 столетия. Беленький закругленный фартушок на моду, бо это уже вот такие истории, які любили сочетать за модой, и одноколеровая спадница. Еще один заходний строй, это уже такая конструкция в районе Кружан и Каменца, снова с заходним окном, с хусточкой, такой, хинарки такие хусты носились часом замест курточек, замест паліток, это были волняные, вельми теплые, незручные. И можно еще побачить драўляны ободок, деревяшки, або часом называли клумбы. У нас такие носились и на Городенщине, и на Витебщине. Да, подстукивают, подгукивают. Браво! А еще скажите, коли ласочка, может быть, кто стоит каля окна, мог бы трошку ближе подойти, как люди еще могли зайти, тут вот одним шерегом попросили заходить. Вдруг коли есть место, пропустите еще тех, кто стоит там, чекая. Попробуйте зайти, может быть, элегантно. Такие драўляники носились на Городенщине, на Витебщине и часам в некоторых інших регіонах. Насамрэч, гэтыя ўжо сучасныя, яны не аўтэнтычныя. Іх нават узбрыць памер 1,37 на майстрамі, але зробленыя абсолютно адекватна аўтэнтычным вещам. Такие носились и фотографии на валёнках. Ну, они же говорят вдвоем. Ще один строй, прикладно на Щучин мосты, вельми характерные для такой части такие курточки коротенькие, сачики, колеровенькие фартушок, причем это домоскатка, клеточку и хатняя вот так само тканина на спаднице, просто не зробленная уже теперь, а из аутентичных тканинов. Просто белая кашулька, и характерный для Городенщины скураный ободок, скураные поставы. И перебираемся снова-таки на Полесье. Спочатку заходнее Полесье, тут у нас парочка кавалер-дамочка, кобринские строи реконструкции. Яны идут у пары, это шлюпные строи, этих молодых наших. Яны закомпонованные орнаментальные пары с вурочками, такими ликовой гладью. Фартух, кашуля и мужчинская сорочка. Мужчина у картузе, у головном уборе, у камизельце, ноговицы, сукна пошитые по прикладу аутентичных ноговицев. Андарачок, зроблений по подлі прикладу з Брестського музею, з Барановицького музею полосатеньких тканей. Браво! И еще один у нас строй заходні Полесск, это Віздіж вельми цікавий. І тут ми бачимо полосатенький червоний озарак, як ми вже бачили, вельми властивий для заходнього Полесья. Кашулька, і модель сама, і майстриха, і вона сама це все робила. Курточка аутентична, вишита кольоровою гладью. Пояс так сама аутентична, але вельми все у нас получается. Вельми характерний для заходнього Полесья поясочок. Теперь мы идем до исходнего Полесья. Тут у нас будет много моделей. Еще у нас на роуле. Тут бачимо ми бурштинові аутентичні патинки, бачимо кашулі на єсці, такого більш модного крою, дійсно початок 20-го століття, полосатий ангарак, знову характерний для Полесья, вишивка крижиком, більш поздняя, але така стримана, лаконічна, познавальні сторони і аутентичний
пояс. Наступний строй у нас Дуда Кашалёва. І в моделі є майстриха гэтага строя. Вельмі цікавая вышыўка маршчэння, зробленая адразу яшчэ і з геаметріі, з арнаментальнай, зверху рукава і на манжетиках. Ну, то бок, нават не манжетики, это затягнутое есть узорыстое маршчэнне такое. Коронки на каўняры, адмысловая такая корсетка і вельмі прыгожы яшчэ фартух, які чергуе паміж сабой коронки і чергуе паміж сабой вставочки з каляровай вышыўкай. Червоный пояс, бачны ззаду з-пад корсетки. Вельмі такі характэрны, прыгожы, цікавы строй. Теперь запрашаем Калинковичи. Калинковичи будут не банальные и не видовочные, потому что как раз таки там сустракаются не только червоная орнаментация на рукавах, але и вышивка белым по белому часам. И это коты из весельной кашули звездки золотух Калинковицкого района. Знову таки бачим полосатые такие типовые антарат для Калинковича, больше поздний фартушок с защитами, застрочками такими и вышивкой крыжиком. Вельмі шмат розных дэкаратыўных тэхнік на кашулі, на плячы і на рукаве. Вельмі выкшталтоўныя. Зараз у нас будзе зноў на ролі, але у свіце, бо мы уже показали абхінаначкі як варыянт верхняга, то покажем яшчэ і світу. Это такі варыянт адзення демісезоннага. У холодное лето можно было носить, а в теплую зиму, в весную осень. Вот такая типовая покрой с колеровыми такими пумпончиками на боках свитер. И опрошен у нас будет строй, такой old money по-белоруску. Это строй на Туров и Давыд городок. Шмат чого цікавого сполучається. По-перше, і модель, і есть сама майстриха гэтага строя. Тут ми бачимо, по-перше, купленные дорогие тканины, які сустракаються і на версі, на ліфі, і фартух сам з багатого матеріалу, і оздоба спадниці. А по-другое, тут, конечно же, ми бачимо ще головочку. Это уникальный такой головной убор, внутри высокий каркас, звичайної для роста, и наверх намотанная тонкий сарпанок, такая тонкая намітка з тонко викачаного, звичайно, льняного празрыстого майже полотна. Вельмі багатий строй, гэта строй мяшчанскі, але, як ми бачимо, по комплектації ён селянський, але по виконанні, по матеріалах, по пригожуваннях ён якраз таки уже показує, що ён заможний. На этом нам, наверное, хотелось уже закончить наше дефиле. В конце все наши модели еще прогуляются, как вы могли разглядеть их. И коли можно, там будет трошку, коли мы будем выходить, расступиться. Але хотелось бы еще выказать щирих подяк, конечно же. По-перше, дякую всем моделям, всем майстрам, які сьогодні тут були. Дякую вам, дорогі гості, ми сприймалися справжнє свято, були радісні люди. Хотелось бы сказать подяку коллекционерам, які сьогодні предоставили свої речі для експонування. І в першу чергу, конечно, хотелось бы сказать дякую Лагутко Олександрі, вельми шматковій приватній колекції.